Не ў чароўным рытме карнавалу, сярод кветак, музыкі, віна, пад дажджом дзяўчына танцавала. Басанож, па лужынах, адна. Непагадзь, здаецца, звар'яцела, лівень ліў суцэльнаю сцяной. А дзяўчына танцаваць хацела пад дажджом, ды толькі не са мной. На мяне дзяўчына не зважала, а вакол усё амаль плыло. Сумачка самотная ляжала, туфлікаў наогул не было. Надыходзіў вечар, мокры, сонны, ліхтары гарэлі дзе-нідзе. Я стаяў адзін пад парасонам на зямлі, дакладней, на вадзе. Я стаяў, глядзеў, а перад вачыма нібы птушка белая плыла. Танцавала весела дзяўчына і такой шчасліваю была. Прывітанне, сябры, а ў нас зноў дождж. Учора дзень пастаяла пагода, а сягоння вось зноў дождж. Як гаворыцца, неба не падапрэш. І калі яны ўжо, гэтыя дажджы, скончацца? Напэўна, хутчэй усяго, у ліпені. Усім жадаю хорошага, цёплага, утульнага вечара. Хорошай нядзелькі, нягледзячы на непагоду. Всяго самага найлепшага, сябры. Міру і дабра ўсім.